Привітання, дороженькі. Цуд чи неправда? Зараз ви побачите, як можна такий ж купальський вінок зробити на голову. Ну, криху інший. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу полить, ружу полить, белые ручки колить, ружу полить, ружу полить, белые ручки колить. Кветочки рветь, кветочки рветь, вяночки уесть. Натеж вам, девчатки, усім по вяночку. Натеж вам, девчатки, усім по вяночку.
Ну што, сапраўды заваражвае. Дзяўчына пляла гэтыя венкі цэлы дзень. А венкі, дарэчы, выкарыстоўвались не толькі, каб насіць як упрыгожванне на галаве, а і для варажбы. Дзяўчаты ставілі ўсярэдзіну вянка свечку і пускалі, і глядзелі. Калі вянок плыў далёка і не гасла свечка, то в гэтым годзе было наканавана ажаніцца. Калі ж гасла свечка ці наогул вянок тануў, то не выходзіла. Да пабачэння. Ставце падабайкі, падпісвайцеся.